Маршруты даўніны з Владимиром Цверкам. Хвала нашему Христу. Вітаю вас, сябры. Мінулыя разы мы з вами мандравалі па Гродзенскай вобласці, па Мінскай. Там больш маршрутаў, там больш помнікаў архітэктуры. Вось, Віцебская вобласць, іх не меней, калі меней, так зусім на трошкі. Таму сёння завітаем да Віцебскай вобласці, да яе архітэктурных помнікаў, да яе нават прыродных перлінак нейкіх. Вось, і сёння ў нас будзе маршрут з гэтай Віцебскай вобласці, які называецца Германовичы. Першая кропка маршрута гэта у нас Воронка. Самая поздняя дата ўзнікнення паселішча сярэдзіна 18 стагоддзя. А калі ўлічваць, што ў гэты час тут ужо існавала шляхецкая сядзіба, якая насіла назву Ганаў, то год існавання вёскі можа быць нашмат ранейшы. Сядзібай, ад якой захавалася толькі рэшткі парка, ў пачатку 20 стагоддзя валодаў род Лапацінскіх. У 1906 годзе ў стылі народнага дойлідства пабудаваны Успенскі стараверскі храм. Вось, менавіта так, што сядзіба ўзнікла, вядома ж, побач з паселішчам, якое ўжо існавала. І таму, канешне, яно было нашмат старажытней, вось, чым зафіксавана ў гістарычных сродках. Вось, і гэты стараверскі храм быў пабудаваны ў 1906 годзе. Гэта драўляная святыня. Яна ўжо каштоўная тым, што яна драўляная. Гэта вельмі такая, рэдкая і адначасова гэта стараверскі храм. Асаблівасцю яе, калі будзе час, магчымасць, то цікава будзе, я думаю, што і ў такім, другой веры, так, але гэта цікава паглядзець, якое ўбранства стараверскага храма, можа і нейкая служба будзе праходзіць, так. Вось, гэта ўсё павінна цікавіць вас, таму што наша гісторыя разнастайная. Бачыце, талерантнасць нашай краіны дазваляла тут дзейнічаць і працаваць розным храмам. І вернікі жылі побач з намі розных напрамкаў, розных канфесій. Вось. Самі Германовичы у нас у межах Віленскага ваяводства Вялікага княства Літоўскага вядома як сяло з 1563 года. Уласнасць радоў Сапегаў, Гільзінаў. Род Шарінаў 1788 годзе ў стылі класіцызму будуе шыкоўны палац, у якім зараз музей Язэпа Драздовіча. Захаваўся касцёл Перамення Гасподня, пабудаваны 1787 годзе ў стылі барока. У 1948 годзе зачынены савецкімі ўладамі. Аднаўляецца драўляная стараверская Успенская царква, пабудавана ў 1926 годзе, і магіла на мясцовых хрысціянскіх могілах, магіла маці Язэпа Драздовіча. Вы бачыце, з імем Германовича цесна звязана з імем нашага славутага беларускага мастака. Вось, у якога быў вельмі складаны, вельмі такі адначасовы складаны і балючы вельмі лёс. Вось. І таксама у мяне будзе тэматычны маршрут менавіта пра Язэпа Драздовіча, звязаны з яго жыццёвым шляхам, з яго працай, з яго малюнкамі, з яго маляванкамі, маляванымі дыванамі яго. Вось. Што датычыцца сядзібнага дома, ці палаца, так, Шырынаў, так, то ён, дастаткова ў добрым стане захаваўся, і сёння там музей Язэпу Драздовічу пасвечаны. Вось. І каталіцкая святыня, якая ў такім стане па сённяшні дзень, яна, мабыць, не хапае сродкаў, мабыць, не хапае магчымасцяў тых жа вернікаў, той жа суполкі вернікаў, якія б маглі аднавіць гэтую святыню. Храм велічны, храм магутны,
і недрэнна было б яго захаваць, і недрэнна, каб ён працаваў. Кублішчына. Згадваецца як адна з вёсак перасяленцаў старавераў на нашых землях сярэдзіны 18 стагоддзя. Бачыце, там і у Варонцы старажытны храм, у Германовічах захаваўся храм, першае дзесяцігоддзе, пачатак другога старавераў, так? І Кублішчыне таксама захавалася драўляная Свята-Троіцкая царква. Цікава акалічнасць, захавалася імя дойліда, яке зводзіў святыню, Яўсей Кулабін. Бачыце, гісторыя захавала, не ведаю, можа, дзе запісана, можа, на дрэве, дзе на падмурку, можа, запісана, можа, захавалася ў нейкіх пісьмовых сродках, захавалася гэта імя. Вось. Храм дастаткова цікавы сваёй архітэктурай. Бачыце, усе гэтыя, калі паглядзець зноў жа ад Варонкі да Шаркоўшчыны і да сюды Кублішчыны, то гэта такія сціплыя, падобныя на хаткі пабудовы, над якімі ўзвышаюцца купалы, так? Вось. Шаркоўшчына. Великакняжацкая маёмасць у межах Вялікага княства Літоўскага вядома з 1503 года як уласнасць радоў сапегаў лапацінскіх. Свята-Успенскі драўляны храм узведзены ў стылі эклектыкі з элементамі мадэрна. У 1912 годзе на месцы святыні, вядомай з 1639 года, царква ўсіх гаротных радасць 1898 года. Сядзібны дом Федаровічаў 1901 год, флігель і капліца пахавання сядзібы лапацінскіх. Вось дастаткова такі вялікі такі камплект ці такі набор, архітэктурных помнікаў, якія недрэнна было б усе паглядзець, знайсці час і усе ўбачыць, можа, вы нейкую асаблівасць у іх убачыце, можа, нейкую цікавую рэч у архітэктуры ці нейкі цікавы здымак, нейкі цікавы ракурс, які будзе толькі вашым, і гэта выдатна. Вось, радзюкі. Як шляхецкая маёмасць вядома з пачатку 19 стагоддзя. Прыкладна з 30-х гадоў 19 стагоддзя ўладанні роду Бжастоўскіх. У самым пачатку 20 стагоддзя побач з'явілася новая гаспадарка роду Бароўскіх. Пасля Другой сусветнай драўляны сядзібны дом знішчаны савецкай уладай. На беразе ракі Бярозаўка пакуль стаіць у руінах мураваны вадзяны млын 1924 года пабудовы. Вось бачыце, нават такая унесена, нехта скажа, што тут глядзець, так? Але ж пры тых руйнаваннях, пры тых знікненні той колькасці архітэктурных помнікаў, нават такія помнікі, маленькія, нават у руінах, яны павінны захавацца, мы павінны іх ведаць, мы павінны іх глядзець. Вось, і, у тым ліку, вось, бачыце, і тут, у радзюках. Наступная кнопачка – это новы пагост. Великакняжацкія землі з 1496 года ў межах Вялікага княства Літоўска належалі радам сапегаў, бужынскіх, юндзілаў. Траецкі драўляны касцёл пабудаваны ў 1766 годзе, у 1859 годзе адноўлены. Мабыць, ён быў пашкоджаны чалавекам часам, вось яго ў гэты год аднаўлялі. Пры савецкай уладзе быў складам і спартыўнай залай. Бачыце, нават так выкарыстоўвалі культавыя пабудовы савецкая ўлада. Дзейнічае 1990 года. Гэта 30 гадоў ён быў складам, потым спартыўнай залай. У 1878 годзе з цэглы і каменя будуецца Свята-Мікалаеўская царква Мураўёўка на месцы старажытнага храма. Які быў там храм, не ведаем пакуль.
Вось, мабыць, ну, так адздарылася, што пасля паўстання Каліноўскага гэты храм быў зруйнаваны, і з цягам часу ў 78 годзе 19 стагоддзя быў пабудавана вось гэтая мураўёўка па аднаму з тыпавых праектаў, які называюць, так і называлі у народзе мураўёўкамі. Стэфанова вельмі для мяне было такое вялікае ўражанне. Ну, наогул мне вельмі кранае такая асаблівасць у святынь, калі яны стаяць наводдаль, недзе на нейкім такім зацішным мясцінцы, так, і адныя ў гэтым абрамленні леса, там луга, поля. Вось і ў тым ліку гэта Стэфанова. Амаль што на ўскрайку вялізнае балота, ельня, побач з вёскай на прыгожым узвышшы стаіць драўляная, старенькая драўляная каталіцкая святыня, узведзена на з дрэва ў стылі народнае дойлідства з элементамі барока да пачатку 60-х гадоў 18 стагоддзя. Ну, прыкладна, так. У 1908 годзе праведзена дасканалая рэстаўрацыя. У 1994 набыла новую шалёўку і сціплую званічку. Бачыце, нешта вядома, а нешта невядома. Што адбылося паміж гэтымі гадамі, паміж гэтымі датамі, што было, як выкарыстоўвалі яе, ці яна стаяла закінутая. Гэта ўсё падставы для таго, каб ёю зацікавіцца і нешта знайсці, таму што, бачыце, яно ўсё знікае, і чым глыбей, чым далей да нашага часу, тым гэта ўсё аддаляецца, тым менш сродкаў і сведкаў, якія б маглі нам пра гэта ўсё расказаць. Вось таму, сябры, як будзе магчымасць, як будзе ў вас жаданне, шукайце, находзьце, дабаўляйце яшчэ адну староначку, вашу староначку, у агульны том, вялізны, таўшчэзны том нашай гісторыі. Так, наступнае у нас возера Княж. Ну вось, уключыў у наш маршрут возера Княж. Каротенькая легенда пра это возера, што некалі тут жыў Вайдылот, вельмі такі паважаны людзямі ўсімі, так? Усе да яго ішлі, нікому ён не адмаўляў. Дарэчы, ён усіх называў, і калі сустракаў, ці здароўся, ці сустракаў, ці праважаў, ён усіх называў княжа ці княгіня. Нават дзетак маленькіх ён называў княжычамі ці княгінькамі. І таму да яго прыстала такое прозвішча, так, мянушка такая. Яго сталі ўсе называць княжыч, наш княжыч, так. А як так яго дом стаяў, ці, ну, дом, абы так, стаяў на беразе гэтага возера, ён калі памёр, яго пахавалі побач з гэтым возерам на самым высокім месцы. Ну, і калі сёння паглядзець, можна знайсці, мабыць, на картах тое самае высокае месца ля возера. Вось менавіта там быў гэты Вайдылот пахаваны. Вось, і з цягам часу і гэтая мясцовасць, наверное, мабыць, гэтага узвышша, і само возера, яно пачало насіць назву гэтага Вайдылота, княж возера. Ну, вось такая легенда. І такая мясцінка прыгожая. Лазавікі. Яшчэ адна кранальная мясцінка, дзе стаіць храм наоддаль ад сядзібкі. Ну, в маім тэксце так напісана. Дазволю сабе зрабіць такое меркаванне. Паселішча мае такую назву, дзякуючы таму, што вакол зараснікі былі лазы, а можа нават ад імя міфалагічнай істоты, якая жыла ў лазе, лазавіку. Но это датычыцца нашай беларускай міфалогіі. Але мы тут з другой нагоды, каб убачыць драўляную каплічку, асвячоную ў гонар Дзевы Марыі. Пабудавана яна ў стылі народнае дойлідства ў 1861 годзе на беразе ракі Дзесна. Ну, там рака гэта не бачна, але вось гэтае поле, я якраз бачна на здымачку, я быў той час пасля вялікай навальніцы, і там усё было такое затопленае, але ж я дайшоў да гэтай святыні, пахадзіў там, і было вельмі, ну, вельмі прыемна, што я зрабіў здымкі яе. Зноў жа скажу, што яна драўляная, яна стаіць наводдаль. Ну, ўсё можа быць, маланка тая самая, чалавек нейкі,
сучасны вандал можа яе знішчыць, але пакуль яна жыве, і дай Божа, чтоб яна жыла і далей і нас радавала. Ну, мясцінка, я вам скажу, такая, вельмі такая, ну, нават скажу, што гэта сказачная мясцінка з гэтым святынькай гэтай, ну, туды трэба дайсці, даехаць і ўбачыць гэта ўсё. Шкунцікі. Ну, такая цікавая назва, шкунцікі. Паміж невялікім возерам Карцея і амаль непрыкметнай ракой Шкунціца паселішча згадваецца з пачатку 18 стагоддзя. Зусім сціплыя звесткі пра існуючы тут колішні шляхецкі фальварак. У 1825 годзе на сродкі вернікаў-уласнікаў гэтага фальварка ў стылі класіцызму ўзведзены велічны мураваны каталіцкі храм. Пасля паўстання 1863-4 гадоў перабудаваны пад царкву. Ну, тут, бачыце, гісторыя захавала ўсё, як яно і было. Што храм будаваўся як касцёл, праіснаваў да 1863 года, і пасля гэтую святыню каталіцкую перабудавалі. Ну, у яе постаці бачныя, менавіта рысы касцёлу. Ну, тое, што сёння яна мае знаходзіцца, так скажем, у рамках другой канфесіі, яна сёння праваслаўная святыня. Дзякуй Богу, што захавалася. Гэта культавая пабудова, гэта сведка нашай мінуўшчыны, яна таксама павінна існаваць і захоўвацца ще доўгія часы. Усё, сябры, дзякую вам, што вы былі, што вы знайшлі час, што вы знайшлі цярпенне мяне выслухаць. Вось вам новая інфармацыя, вам новыя звесткі, вам новыя здымачкі архітэктурных помнікаў. Нешта вам вядомае, я ўпэўнены, нешта не. Але ўсё гэта, бачыце, склалася ў такі маршрут, у якім ёсць і архітэктурныя помнікі, і палацы, і сядзібныя дамы, і культавыя пабудовы. І вось, дарэчы, у гэтых шкунціках яшчэ ёсць сярэдзіна 30-х гадоў ёсць польская школа драўляная, таксама в выдатным стане і захоўваецца. Бачыце, ўсё ёсць у гэтым маршруце. Вось, таму, калі ласачка, вандруйце. Добрай вам дарогі і беражы вас Бог. Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам.